маладзінства Найсвяцейшай заўсёды Панны Марыі, май ласку вызваліць нас ад цяперашняга смутку і адарыць вечнай радасцю праз Хрыста Пана нашага. Амен. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица, наша нашу, и от усялякой злой пригоды, выбавляй нас завсёды. Панна Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас дорожай, Сыну Своему. Молитва святого Бернарда. Памятай, о Найсвяцейшая Панна Марыя, што ніколі не здаралася, каб пакінула таго, хто да цябе ўцякае, цябе на дапамогу кліча, тваёй апекі просіць. Гэтым даверам натхнёны, да цябе, о Панна над паннамі і маці наша, імкнуся, да цябе прыходжу, перад табою грэшны, плачучы стаю. О маці слова, не пагарджай словамі маімі, але пачуй іх ласкава і выслухай. Амен. У імя Отца і Сына і Духа Святого. Амен. Христос воскрес, помилуй, смерть смертью завоевал, порвавший путы пекла, житье нам даровал, порвавший путы пекла, житье нам даровал. О полнах
Христос воскрес померлых, смерть смертью завоевал, порвавший путы пекла, житье нам даровал. Порвавший путы пекла, житье нам даровал. Христос воскрес померлых, смерть смертью завоевал, порвавший путы пекла, житье нам даровал. Порвавший путы пекла, житье нам даровал. А полночи из гробницы Спасителю воскрес, всем верным с неба радость, Иису покой принес. Всем верным с неба радость, Иису покой принес. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Аминь. Пан з вами. И с духом Твоим. Дорогі брати і сестри, інтенції гэтай імши наступныя. Просім Божої ласки, даров Духа Святого, витривалості і поспіхів падчас здачі екзаменів для Вікторії. Нехай Дух Святий, як уже теж просили, даров Духа Святого, нехай Дух Святий веде її у думки. Опеку Маті Божої і благословлення даров Духа Святого поспіхів для Лілани Талейка падчас здачі екзаменів. Прошу так само і вечне збавлення для померлых Юнцевич, Данута, Станислав, Иван, Вадим, Войткович, Юрий, Каладинский, Вячеслав, Ванда, Ричард, Виталий, за всіх померлых семей Калошич и Юнцевич. Перепросим Бога за наши грехи, каб мы с чистым сердцем могли сложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу И вам, браты и сестры, что сгрешил я каю словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала на вишнях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, Теля великой хвалы Твоей. Пане Боже, молодой
вічна сябі прахії світу, змилуйся над нами, які вічна сябі прахії світу, прийми моління нашої, які сядеш праворучайся, змилуйся над нами, бо тільки ти святий, тільки ти наш Пан, тільки ти найвищий, Ісу Христе, з Духом Святим у хвалі, Бога Отця. Амин. Молимся, всемогутный Боже, учеников этой радостные дни мы всем сердцем прославляли у вас крослага Збавцу, нехай пасхальная темница, якую мы теперь ушановуем, завсёды проявляется во всех наших учинках и справах. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе, и володарец у едности Духа Святого, Бог, праз усе веки вечные. Амин. Читання книги Діїв апостолів. У ті дні некоторые з тих, хто прийшов з Юдеї, вчили братов: «Коли не будете обрезаны паводле звычаю Моисея, не зможете быць збаўленымі». Калі распачалася немалая спрэчка і змаганне Паўла і Барнабы з імі, было вырашана, што Павел і Барнаба і некаторыя іншыя з іх пойдуць у гэтай справе да апосталаў і старэйшых у Єрусалім. Апосталы і старэйшыя разам з усім касцёлам, выбраўшыся род сябе Юду, званага Барсабам, і Сілу, мужоў, якія былі першымі сярод братоў, пастанавілі паслаць іх у Антыёхію з Паўлам і Барнабаю, і праз іх выслалі такі ліст. Апосталы і старэйшыя браты вітаюць братоў язычніцкага паходжання у Антыёхіі, Сірыі і Кілікіі. Мы пачулі, што некаторыя з нас адправіліся без нашага даручэння і устрывожылі вас словамі, пахіснуўшы вашыя душы. Таму мы згодна пастанавілі выбраць мужоў і паслаць іх да вас з нашымі умілаванымі Барнабам і Паўлам, людзьмі, якія аддаюць жыццё сваё дзеля імя Пана наша Jesуса Христа. Мы паслалі да вас Юду і Сілу, якія абвесцяць вам тое самае словамі. Бо Дух Святы, і мы пастанавілі не ўскладаць на вас болей ніякага цяжару, акрамя таго, што неабходна. Устрымлівайцеся ад ахвяраў ідалам і ад крыві, ад таго, што задушана, і ад распусты. Калі будзеце устрымлівацца ад гэтага, добра зробіце. Бывайце здаровы. Гэта Слово Божие. Нехай усі народи славять Тебе, Боже. Нехай усі народи славять Тебе, Боже. Нехай Бог смилуется над нами и благословить нас. Нехай зазяє обличчя Його над нами, каб на землі ми спознали Ягоную дорогу, між усіми народами Його збавлення. Нехай усі народи славять Тебе, Боже. Нехай веселятся и радуются все племёны, бо Ты судишь народы поводле правды, и племёнами на земле керуешь. Нехай усі народи славять Тебе, Боже. Нехай славять Тебе народы
Божий, Божа, няхай славять Тебе народи все, няхай Бог нас благословляє, няхай бояться Його все межи землі. Нехай усі народи славять Тебе, Божа. Читание книги Апокалипсис того Яна. «И узнес меня в захоплении анёл на великую и высокую гору, и показал мне святый город Иерусалим, який сходил з неба от Бога и имел Божию славу. Зяние ягоное, подобное до каштовного, быццам яшма, каменя, чистого як кришталь. Мел ён мур, великий и высокий, мел 12 брамаў, а на брамах 12 анёлаў, и написаны имёны 12 поколений сынов Израиля. З усходу 3 брамы, з поўначы 3 брамы, і з поўдня 3 брамы, і з захаду 3 брамы. І мур горада меў 12 падмуркаў, а на іх 12 імёнаў 12 апосталаў ягняці. А святыні ў ім я не бачыў, бо святыня ягоная – гэта пан Бог усімагутны і ягнё. І гораду не патрэбна ні сонца, ні месяц, каб яму свяцілі, бо слава Божая асвяціла яго, а светач ягоны – ягнё, гэта слова Божае. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Хто любить мене, той заховує слово моє, каже Пан, і полюбить того Отець мой, і прийдем до Його. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Яна. Хвала Тебе, Пане. У той час Єсус сказав своїм учням: «Коли хто любить мене, той заховує слово моє, і полюбить того Отець мой, і прийдем до Його, і зробим жилье в Його. Хто не любить мене, той не заховує слов моїх. А слово, яке ви чуєте, не моє, але Отця, який послав мене. Я сказав вам гэта, будучи з вами, а сутешальник, Дух Святий, якого Отець пошле у ім'я моє, навучить вас усьому і нагадає вам про все, що я сказав вам. Спокой покидаю вам, спокой мой даю вам, не так, як дає світ, я даю вам. Нехай не тривожиться серце ваше і не боїться. Ви чули, що я сказав вам, одыходжу і прийду до вас. Коли вы меня любили, то радовались, что я иду до Отца, бо Отец мой больше за меня. И теперь я сказал вам, перш чим гэта станется, каб вы поверили, коли гэта отбудется. Гэта слово Пана. Хвала Тебе, Христе. Сядьте, дорогие браты и сестры. У прошлую неделю, уважаемые, мы переживали великую радость. Радость з того, что еще додатково 51 особа наших детей приступили до першей святой коммунии, могут цалком удельничать у святой, полно удельничать у святой мши, повно приймаючи святую комунію, єднаючися з Богом, їхні молитви заносилися до Пана Бога, але зараз ця молитва
яшчэ глыбей яднаецца з Езусам Христом, калі яны прымаюць цела Езуса Христа да свайго сэрца. Дарагія, напэўна, кожны з нас, я на працягу тыдня дзецям стараўся данесці, што яны хрысціяне, перш за ўсё, што яны належаць да касцёла каталіцкага і што яны належаць да рымска-каталіцкага абрада каталіцкага касцёла. То есть мы таксама належым, мы павінны ведаць у гэта, перш за ўсё, наше імя, якое мы прынялі падчас Святого Хросту, бо падчас Святого Хросту мы становімся хрысціянамі, бо нас хрысціць так, як нас навучыў Езус Христос у імя Отца і Сына і Духа Святога. То есть так учыў Христос, так мы атрымалі таямніцу Святого Хросту. Христос устанавливае сакраменты для касцёла, створыць касцёл, устанавливае сакраменты для касцёла. Гэтыя сакраменты з'яўляюцца як бы крывёю для цела хрысціянскага. Крывёю, это значыць, як кроў носіць карысныя рэчы па ўсяму целу, так і сакраменты нясуць карысць, духовую карысць для нас, і мы ўзрастаем у нашай веры, узрастаем у нашай маралі, у нашых паводзінах, і такім чынам мы ідзем да збаўлення, мы дарастаем да збаўлення, дарастаем, каб жыць калісьці з Панам Богам. Дарагія браты і сёстры, мы таксама ведаем, што касцёл пад натхненнем Духа Святога даў кнігі Святога Пісання, это канон кнігаў. Мы сёння чыталі Евангелие ад Святога Яна, мы ведаем, што і сказалі, што гэта словы Пана нашага Езуса Христа. Святы Ян апостол запісаў гэтыя словы, і гэтыя словы дайшлі да сённяшняга дня, мы можам слухаць гэтыя словы. Поэтому мы говорим: хвала Табе, Пане. Дарагія браты і сёстры, цэнтр нашай веры, як вы ведаеце, Езус Христос. Сённяшняе Евангелие пра гэта гаворыць. І не толькі Евангелие, асаблівым чынам другое чытанне з кнігі Апакаліпсіса Святога Яна апостола, гэта кніга прадказанняў, кніга будучыні. Святога Яна евангеліста і апостола Евангелія, яно піша, што зыходзіць Єрусалім новы. Єрусалім, які фундамент веры якога гэта апостолы. Іх вучэння Христос калісьці сказаў: ты, Пётр, скала, на гэтай скале збудую касцёл мой, збудую горад мой. На гэтай скале бачым, што скалой являюцца ўсе апостолы, таксама іхняя вера, што вельмі важна і для першаснага касцёла было. Мы, паважаныя, калі прыгледзімся вельмі добра да першага чытання, бачым такія, чуем такія словы, што завялася спрэчка з тых, хто прыйшоў з Юдэі, вучылі братоў: калі не будзеце абрэзаныя паводле звычаю, не можаце быць збаўленыя. З Юдэі, бачым, мы ведаем, што зямля, дзе навучаў Езус Христос, Ізраіль, складаліся з двух часцей: Юдэі і Галілея. І вось з Юдэі яны былі больш прытрымліваліся, у іх іншая была думка, прытрымліваліся традыцыі старэйшых, і яны вось заўсёды гаварылі, каб вось, што вучэнне хрысціянска павінна быць больш рыгарыстычнае, асабліва да язычнікаў. Трэба перад тым, як язычнік павінен стаць хрысціянінам, ён павінен прайсці ўсе абрады, каб стаць юдэем, і толькі юдэй можа быць хрысціянінам. Бачым, пад натхненнем апостала сабралася цэлая першы сабор Єрусалімскі пад кіраўніцтвам апосталам, але апошняе слова як бы на гэтым саборы меў заўсёды святы Пётр апостол, мы гэта ведаем. І вось прыйшлі на тое сабранне апосталаў прыйшлі Павел і Барнаба, якія ўдзельнічалі, якія прапаведавалі язычнікам, прыйшлі, каб парадзіцца з апосталамі. І бачым, што апосталы пасля нарады пасылаюць
посилають разом з ними Юду, званого Барсаба, і Сілу, мужов, які були першими сярод братов. Яны высылаюць у Антыёхію з Паўлам і Барнабам, і праз іх выслалі таксама тэкст, што і самае галоўнае, самае цікавае ў гэтым тэксце, дарагія браты і сёстры, таму згодна пастанавілі выбраць мужоў і паслаць іх да вас з нашымі умілаванымі Барнабам і Паўлам, людзьмі, якія аддаюць жыццё сваё дзеля імені Пана наша Езуса Хрыста. Яны паслалі, каб сказаць, як трэба правільна сябе паводзіць. То есть гэтыя людзі ідуць з вялікім аўтарытэтам, бо яны былі вучнямі Езуса Хрыста, яны маюць таксама аўтарытэт святых апосталаў, ідуць і гавораць, вось так трэба рабіць, і гэта павінна рабіць, і так павінна быць у касцёле. Дарагія браты і сёстры, каб прапаведаваць Божае Слово, мы ведаем, што таксама, каб здзяйсняць нейкае служэнне ў касцёле, пасылаюць, выбіраюць святароў, пасылаюць з аўтарытэтам, біскупы таксама усе з пасланнем святых, з пасланнем апостальскім ідуць. То есть, калі мы паглядзім, напрыклад, вось, я ведаю, што мяне высвяціў на святара пэўны біскуп, я ведаю, хто яго высвяціў, кансакраваў на біскупа. І калі мы аднясемся з гісторыі, бо гісторыя вельмі важна ў нашай веры. Я нават калісьці, калі вучыўся ва універсітэце ў Рыме, у нас было два такія прадметы цікавыя. Была тэалогія гісторыі, да? І гісторыя тэалогіі. Да? Ось так, цікава, да? Калі разбярэшся, вось, ну, трэба добра нават падумаць над самымі названнямі, што абазначае. Ну, ясна, гісторыя тэалагічнай думкі, да? І тэалогія гісторыі, як гісторыя развівалася ў свеце веры ў Бога. Так, это вельмі такія цікавыя прадметы, і зусім розныя прадметы. Паміж іншымі, вялікія кнігі пра іх напісана, і гэта было даволі, вось асабліва тэалогія гісторыі, гэта было даволі складаны прадмет, бо гісторыя гэта заўсёды так троху лягчэй. Я вельмі любіў гісторыю, паэтаму заўсёды лягчэй было мне гэта вывучаць. Але мы бачым, у чым думка гэтага вось першага чытання, што заўсёды павінен быць з аўтарытэта касцёла, бо мурам у гэтага горада, які зыходзіў, горада святога, заўсёды была вера святых апосталаў. І кажа, святыні не было, бо святыня быў сам Езус Христос. Святыня. Дык вось, дарагія браты і сёстры, самае галоўнае ў нашай веры, каб вы ведалі, што гэта вера наша базуецца на Езусе Христе, і на тым, як ён вучыць нас, на яго вучэнні. Гэта самае галоўнае ў нашай веры. Поэтому мы называем сябе хрысціянамі, вучнямі Езуса Христа. І калі у нас пытаюцца, чаго вы ідзіце да касцёла, многія заўсёды так могуць пажаць. Ну, знаеце, вось як прыйду да касцёла, мне тады лягчэй становіцца, мне тады вось весялей становіцца, я такім натхненнем падмалі. Так, это нормально, это молитва. Але, дарагія браты і сёстры, мы ідзем да касцёла, каб асаблівым чынам спаткацца з Езусам Христом. Бо толькі гэтае месца асаблівага спаткання з Езусам Христом. Я некалькі гадоў назад і вам гаварыў пра тое, як мы сустракаемся з Езусам Христом у касцёле. Мы сустракаемся з ім у Слове Божым, дарагія браты і сёстры. Гэта вельмі важна. Слово Божае. Мы бачым, што Христос сёння гаворыць у Евангеліі ад святога Яна. Той, хто захоўвае Слово маё, калі хто любіць мяне, той захоўвае Слово маё. Калі мы любім Езуса Христа, мы захоўваем Слово Езуса Христа. Каб захаваць, трэба пачуць Слово. Нездарма мы гаворым, гэта Слово Пана, хвала Табе, Христе. Слово Езуса Христа. У Слове Божым мы спаткаемся з ім. Христос таксама сказаў, дзе дваіх альбо траіх, гэта Слово Езуса Христа, сабраліся ў імя маё, там я сярод іх.
Я сярод іх. То есть мы собраліся ў імя Езуса Христа. Мы павінны ведаць, мы прыйшлі сюды, каб сабрацца ў імя Езуса Христа. Это наше собрание, нашей супольнасці хрысціянскай, сабрацца ў імя Езуса Христа ў гэтым доме Божым, у гэтым храме. Мы собираемся у імя Езуса Христа, каб пачуць Слово Божие. Але, дарагія браты і сёстры, мы можам сабрацца ў іншым месцы у імя Езуса Христа і каб слухаць Слово Божие. Гэта натуральна і гэта таксама вельмі добра. Але есть іншая асаблівасць, якая нас сабірае тут у імя Езуса Христа. Гэтая асаблівасць называецца, што мы сабіраемся на ламанне хлеба, мы сабіраемся на Еўхарыстыю, на великую таямніцу, якую пакінуў Езус Христос апосталам. І там былі апосталы разам з ім, толькі апосталы на апошняй вячэры. Ён гаворыць: бярыце, ешце, я прысутны ў гэтым хлебе. Бярыце і піце, я прысутны ў гэтым віне. Гэта кроў моя, гэта цела маё. І мы чытаем у Евангеліі таксама ад святога Яна, дзе Христос гаворыць: хто спажывае маё цела і п'е маю кроў, мае жыццё, маё цела і маю кроў, мае жыццё вечнае, дарагія. Это вельмі важна запомніць, поэтому Христос прысутны ў Найсвяцейшым сакраменце. Мы прынимаем Яго ў Найсвяцейшым сакраменце, і мы яднаемся з ім у Найсвяцейшым сакраменце. Такога нема нідзе. Такога нема нідзе, дарагія браты і сёстры. Сапраўды, хай што ні гаворыць, і далей іншая прысутнасць, яшчэ якая есть у Езусе Христу, якая ёсць, прабачце, ў касцёле, прысутнасць Христа ў святары, які складае сябе і складае Езуса Христа, і як Христа ў ахвяру на гэтым алтары. Вось, калі святар пры алтары, ён увасабляе сабой асобу Езуса Христа. Бо так яно было заўсёды ў касцёле, паважаныя. Мы ўзялі гэта ад апосталаў і перанеслі да сённяшняга дня. Мы ведаем, хто паслаў, як я ўжо ўзгадаў, таго біскупа, які паслаў мяне сюда, і далей мы даходзім да часоў апосталаў. Некаторыя, памятаю, мне так аднойчы адзін чалавек гаворыць: ну, ведаеце, у вас вось тут этот пастыр или хтосьці там, ну, так само, як ты, вось, як мне гаворыць, такі самы. Не, падачакай, говорю, ну, я так ксёндз, я святар, а ён хто? Хто яго паслаў сюда? Кожны, я ведаю, з пратэстантаў, яны могуць заснаваць, самі сябе менаваць пастырамі, самі заснаваць нават нейкую супольнасць, псеўдарэлігійную. А хто іх сюда паслаў? Якім аўтарытэтам пасланыя сюда? Паглядзіце, што кажа Святое Пісанне. Апосталы паслалі. Вы можете сказаць: а хто паслаў гэтага чалавека сюда? Так, яны прапаведуюць Слова Божие, яны сабіраюцца, але якім аўтарытэтам? Яны нават гавораць, хлеб ламаюць, але ж яны не вераць, што там ёсць цела Христа. Там і нема цела Христа. Бо можуць 100 мільён пастыраў стаць, а дастаткова аднаго святара каталіцкага, каб прыйшоў пан Езус. Ніхто не прыйдзе. Паглядзіце, сколькі было, калі прарока Ільі. Вельмі добры прыклад са старога запавету, ведаеце, калі сабраліся адзін прарок Ілья, і было 300 капланаў Бааля, так называемых. Яны крычалі, бегалі, але не сышоў агонь на іх ахвяры, а прыйшоў прарок Ілья і памаліўся, бо ён быў пасланы Богам. Не там гэтыя 300 былі пасланыя, але ён быў пасланы. Дарагія браты і сёстры, мы павінны гэта таксама разумець, гэта ёсць так. То есть пытанне, хто іх, якім правам яны гэта робяць, адкуль гэта права? Ад Джона Сміта, які там прысніў нешта пад сасною, прабачце, ці што яшчэ ён заснаваў і так далее, таму падобнае. Мы гэтым ад Езуса Христа трэба глядзець. Поэтому я говорю, гісторыя вельмі добра паказвае пачаткі. Поэтому у нас у касцёле ёсць і вера, і Святое Пісанне, але таксама ёсць традыцыя. А традыцыя
А ў традыцыі ёсць гісторыя таксама, і тэалогія, і першых хрысціян, і самых пачаткаў. І ўсё, мы, дарагія браты і сёстры, павінны добра зразумець і добра паглядзець, што дзе адкуль. І калі мы ідзем, вось ад сённяшняга дня спускаемся па гісторыі, па гістарычнай лесніцы ўніз да часоў Хрыста, мы глядзім, хто быў ад Хрыста і як ішло, як развівалася далей сітуацыя у жыцці хрысціянскіх супольнасцяў. Як развівалася, як яны трактавалі касцёл, што значыць касцёл быў для іх, які быў касцёл, якое было асноўное свойства. Каталіцкасць касцёла была, больш не было. Потом, пазней праяўляюцца ўжо ў 4., 5., 6. стагоддзі розныя адломы, але ад каго? Ад каталіцкага касцёла, якія хацелі кіравацца сабою, якія хацелі самакіравацца, якія... І ў асноўным гэта было палітычныя матывы. Бо хто ж, як кажуць, глядзіце, калі вы паглядзіце, усе наракаюць чамусьці на папу рымскага. Это такое д'ябальскае нараканне. Все абсалютна, калі глянеце, все супольнасці, якія не ў адзінстве з касцёлам каталіцкім, і ўсім папа рымскі не падабаецца. А знаеце чаму? Потому што кіраўнікамі ўсіх супольнасцяў астальных з'яўляюцца ў большасці. У праваслаўнай цэркві таксама. Вы ведаеце, што ў праваслаўнай цэркві ізначальна быў глава цэркві імператар. Імператар. Ніколь, біскупам, але над біскупам быў імператар. У Англіі кароль, ён аддзяліўся ад касцёла каталіцкага. Ва ўсіх нацыянальных супольнасцяў ёсць нацыянальныя, і там яны не могуць, няма ў іх каталіцкасці такой паўсюднасці, у іх нацыянальная. Як яны едуць, напрыклад, вось адзін святар чытаў такое, говорыць, вось прыехалі з Канады, так, святар, адзін чалавек гаварыў, ну яны сюды прыехалі, як нацыянальная цэрква, напрыклад, руская праваслаўная, і там па-руску моліцца ў гэтым абрадзе, украінская па-украінску, грэцкая па-грэцку, гэта... А каталіцкая прыехала і моліцца ў абрадзе, але на нацыянальных мовах. Для нацыі ўсё і прыехала. Першыя місіянеры, якія былі тут, былі місіянеры каталіцкія, якія прыехалі з місіі, якія ўвайшлі ў культуру народа таго. Поэтому, паважаны, калі мы звяртаемся да пачаткаў. Мы гэта разумеем. Нам не трэба ні перад кім саромецца, нам трэба толькі ясна часамі ведаць пра гэта, і каб нас не ўвялі ў зман, не ўвялі, нас не адвялі ад нейкіх тых патрэбных правіл, ад таго, што было на самай справе, каб мы не захапляліся чымсьці там, а ведалі, што мы тут паўната збаўлення. І часамі гавораць вось такія словы, ну там гарэлкі не п'юць у тых баптыстаў. Так, а хто ў касцёле каталіцкім заставляе піць гарэлку? Вы бачите, калі ласка. У нас есть тоже Божья заповедь «Не забивай», пятая заповедь Божия. И она ясно говорит, что не треба шкодить своему здоровью. Мы же ведаем, что и курение, и горелка, и наркотики и так далее шкодят здоровью, абсолютно шкодят. И ведаем, что Пан Бог, як створил человека разумным, каб человек умел отличить добро от зла, каб он ведал, что шкодить, а что можно зрабіць человеку. Каб мог, мы ж таксама говорим, что грахи не умеркавання, калі человек нема умеру, умеркавання ў ядзе, піці. Мы это относится до ўсіх напояў, кажуть, не толькі там да вось гэтых, але таксама одно и другое мае шкодить. И яда, и питье может шкодить человека, не умеркаванне. Паважаныя. Поэтому Бог дае розум человеку, каб человек ведаў, што ён робіць. Каб это не становилось для человека Богом, и ни яда, ни питье, ни уживание разных материальных рэчаў. А кто вучыць? Ну, кто вучыць? Поэтому мы можем, калі приходим у проблем, у нейкія клопаты с чымсьці іншым, мы звяртаемся до нашей веры, до Езуса и Христа, и просим, каб ён прыйшоў нам дапамог. Паважаныя. Тут трэба глядзець у тое, што сапраўды ёсць ценное, что сапраўды у нас есть, и чего мы, может, до конца не познали. А не познали чему? Бо мало читаем Святого Писания, мало читаем Божьего Слова, мало познаем религийной литературы, не цікавимся ли религийной литературой, поэтому не ведаем часами як, где, что. Так, придем до костела раз у тыдзень, послухать Божие Слово и послухать казание святара.
Але гэта замала можа. Трэба пазнаваць, трэба паглыбляць. У нас есть і малітоўнікі, гэта аснова, у нас есть святое пісанне, гэта мінімум, што ў нас есть, але ўжо адтуль мы можам шмат чэрпаць. А яшчэ Дух Святы есть, якога мы можам прасіць, каб Дух Святы дапамог нам зразумець, каб Дух Святы дапамог нас, можа не толькі зразумець, але успрыняць усё гэта, асвятліць нас розум, каб мы успрынялі гэта, бо зразумець зразумелі, але успрыняць вось гэта. Мы разумеем, што вось не трэба гэтага рабіць, але трэба ўсім сэрцам успрыняць так, каб гэтага не рабіць, таго ці іншага. Вось тут заўсёды пытанне паўстае. Мы дзякуем Пану Богу за гэтую ласку. Видите, поэтому мы павінны разумець усё, ведаць, што ў святым пісанні усё ёсць, што трэба, і не захапляцца, бо Христос не раз сказаў, што і з заходу, і з усходу, і адусюль прыйдуць і будуць гаварыць, вось тут я, вось тут я. Не слухайце гэтага. Поэтому, дорогие браты і сёстры, дзякуем Богу за ласку, як прыклад, вялікі прыклад веры, якая ўспрымалася ўсім сэрцам у цішыні і ў Божай ласцы, это прыклад Найсвяцейшай Панны Марыі. Паглядзіце, Матка Божа ўспрыняла Божае Слово усім сэрцам, згадзілася з Божым Словом і стала саўдзельніцай нашага збаўлення, саўдзельніцай збаўлення роду чалавечага. Яна стала поўнай ласкі і благаслаўлёная. Паглядзіце, мы шануем Найсвяцейшую Панну Марыю і ўзносім пра яе заступніцтва нашыя малітвы і нашыя просьбы. Мы ведаем, што яна одна из великих святых, самая найсвятейшая. Поэтому говорим Найсвятейшая Панна Мария. Дорогие браты и сестры, это важно разуметь. И маем таки добрый приклад. Як бывает, относятся, хоть называются, что мы вучни Иисуса Христа, и Он наш брат, а як эти братья относятся до Маті Иисуса Христа, з якою пашанай относятся до Маті Иисуса Христа, з якою ненавистю. Калі я лічу сябе кагосьці сваім братам, я што, не ушаную маці майго брата? Я не ушаную, я ушаную, паважаныя. А мы так захапляемся, ідзем і слухаем, а яны паліваюць усякаю гразю на Свяцейшую Панну Марыю, яшчэ абразы Найсвяцейшай Панны Марыі. Я ўжо хацеў бы сказаць пра абразы, яшчэ ў 9 стагоддзі усіх паставілі на месца, як трэба шанаваць абразы і рэліквіі. Поэтому з 9-10 стагоддзя называлі прававернымі ці праваслаўнымі тых людзей, якія ўшаноўваюць абразы, іконы, рэліквіі. Вось, што яны правільна робяць, прававерна гэта так паводзіць сябе. Вось, поэтому мы павінны разумець, дарагія браты і сёстры, што дзе і адкуль паходзіць. І няхай Пан Усемагутны з дапамогай нашай Найсвяцейшай Маці нам дапамагае ў нашай штодзённасці благаславіць, каб мы павялічвалі нашую веру, каб наша вера ўзрастала, каб мы не саромеліся нашай веры, не баяліся часамі сказаць нашим блізным, якім аўтарытэтам вы гаворыце. Мы ведаем маральнасць хрысціянскую, аўтарытэтам Езуса Христа, я табе кажу. І мы гэтым самым, ось я цябе павучаю, а якім аўтарытэтам ты павучаеш? Аўтарытэтам Езуса Христа. Бо Ён так нас вучыць. Мы знаем Божыя заповеди, знаем асаблівую маральнасць. І мы смело можем павучаць тых, хто не ведае. Бо гэта учынкі міласэрнасці, дарагія браты і сёстры, што тычыць душы бліжняга, каб павялічвалася вера ў яго. І няхай Пан Бог нас у гэтым благаслаўляе. Амен. Вызнаем нашу веру в адзінага Бога,
Да Бога, який вислуховує молитви і спосилає в наше серце Духа Святого, узнесем покорные просьбы. Молімся за святы касцёл, каб ён, ажыўлёны духам Хрыста, ён умеў кожную хвіліну распазнаваць і выконваць волю Бога Айца. Тебе просім. Молімся за пастыраў касцёла, каб яны выконвалі сваю місію ў лучшасці са сваім панам і настаўнікам. Тебе просім. Молімся за кіраўнікоў дзяржаў, каб яны належным чынам ацэньвалі ролю касцёла ў выхаванні дзяцей і моладзі. Цяпер просім. Молімся за людзей, якім не хапае любові, каб яны спазналі ў сваім жыцці любоў Хрыста Пана. Цябе просім. Молімся за моладзь, якая ў хуткім часе будзе здаваць экзамены, каб яна сумленна падрыхтавалася да іх. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб Божае Слово было для нас крыніцаю моцы і святла ва ўсім нашым жыцці. Цябе просім. Прошу всемогутного Бога обвечное избавление для Юнцевич, Дануты, Станислава, Ивана, Вадима, Юрия Войтковича, Колодинских, Вячеслава, Ванду, Ричарда, Виталия и померлых семей Калошич и Юнцевич. Тебе просим Божие благословение и Святло Духа Святого подчас экзаменов, опеки Матки Божией, просим для Виктории и для Миланы Талейка. Тебе просим. Просим Божьего благословения, заступництва Найсвятейшей Панны Марии для и слуги Божьего Айца Фабияна, просячи здоровья для Людвига Лукашевича. Тебе просим. Нехай Христос Пан дасть своего Духа от Отца Небесного для тих людей, від кого залежить спинення війни. Особливо молимся для тих людей, каб спинили хутчэй війну в Україні, на Близькому Усході так само. Нехай Пан Усемогутний дасть їм сили моц знайти вихід з цієї ситуації. Нехай ці люди занесут свои молитвы и не сподяются только на свою моц, на свою хитрость, на свое коварство, подступность. Нехай Дух Святый разоб'є все это, нехай Дух Святый одновить у них сапраўдныя дары духовые и добро человека. Тебе просим. Прошу моці Духа Святого так само для людей, які несправедливо покривджені, несправедливо осуджені. Тебе просим. І за всіх наших ахверодавців прошу Божье благословення для їх. Прошу Божье благословення для сім'ї нашої парафії, Святло Духа супокою, Духа радості для їх. Молюся так само за всіх людей, які працюють при нашій парафії, допомагають і фізично, і молитовно нашій парафії. Нехай Бог благословляє їх. Молюся так само за всі справи, які ми ведемо у парафії. Святло Духа Святого для архітекторів, інженерів, які проєктують нашу каплицю при старому костьолі. Прошу так само і іншим людям, які працюють, які роблять алтар наш, і іншим. Тебе просим. Всемогутний вечный Боже, выслухай наши молитвы, які до Тебе узносим. Учини, каб мы верно служили Тебе тут, на земле, и были годные сузирать Твою хвалу в вечности. Праз Христа, Пана нашего. Амин. Оная величи гораздо
свету на избавление, полная величия родства, ах, вера Божия Христа, Тобі плоди, что земля дала, хлебом ангелов становятся. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу и ахвяру принял Бог, Отец Всемогутным. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Костелу Святому. Отче Небесный, нехай узнесутся до Тебе наши молитвы и ахвяры, каб очищенные Твоею ласкою мы стали годными удельничать у сакраментах Твоей великой любови, праз Христа Пана нашего. Аминь. Пан з вами, И с духом Твоим, у гору серце, возносим и до Пана. подякуєм Пану, Богу нашому. Годного и справедливо, За правди годна это и справедлива, слушна и избавенна. Каб мы Тебе, Пане, завсёды славили, а особливо у гэты час больш урачыста обвещали Твою хвалу. Коли Христос быв ахвяраваны, як нашая Пасха, бо Он неспинно ахвярує себе за нас и заступается за нас перед Тобою, як наш вечный оборонца. И Он один раз принесенный в ахвяру уже больше не помирает, але после смерти крыжовой живе вечно. Тому откупленное человечество во всем свете радуется воскресению Христа, а хоры анgelов разом с усими святыми спявают Тебе им хвалы неспинно, вскликаючи. святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, глаза на вышинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана, глаза на вышинях. Сапраўды, Боже, Ты святый и справедливо хвалить Тебе все Твое створение, бо про Сына Твоего Пана нашего Иисуса Христа, действенною моцею Духа Святого, Ты все оживляешь и освячаешь, и неспинно сбираешь народ свой, каб от усходу солнца и до заходу складав имени Твоему чистую ахвяру. Тому в едности с усим Костелом у первый день тыдня, коли Иисус Христос у вас крос и спаслав на апостолов Духа Святого, праз Христа покорно молим Тебе, Пане. Освяти моцею Духа Твоего гэтыя дары, якія мы принесли Тебе на ахвяру, каб сталіся яны телом и крывёю Сына Твоего нашего Пана, Иисуса Христа, які нам наказаў здзейсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб и подяку Тебе складаючы, благословил, ламаў и раздавал своим вучням,
кажучы: бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано. Христа, до Бога живого, змилуйся надо мною. Падобным чынам па вечеры узяў келіх і падзяку табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Это великая таямница веры. Признаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае воскресенне ў небаўшэсці, і чакаючы другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыі, са святым Юзафам і яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі слаўнымі мучанікамі, са святымі арханёламі Міхалам, Рафалам і Габрыэлем, са святым Казімірам, благословленным айцом нашим Фабіянам і ўсімі святымі, пра заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугою Тваім, папам нашим Львом XIV, біскупам нашим Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваей волі стаіць перад Табою. О, добры Ойче, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Твае адышоў з гэтага свету. Міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваей хвале, праз Хрыста Пана нашага, праз якога дорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Боже Ойче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Аминь. Называемся детьми Божьими, ими з'являемся, тому осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть в небе, святилися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти
нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усякого злого. Дай ласкаво супокою дні наші, да поможи нам у милосердності Твоєї. Хаб ми були завсюди вольні від граху і заховані від усяляка неспокою. Чекали исполнення щасливої надії. І прися збавці нашого Єсуса Христа. Бо Твоего владарства и моц, и хвала навеки. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши или на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, яки живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою и с Духом Твоим. Паранку Божий, яки береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Паранку Божий, яки береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки береш на себе грехи світу, одари нас супокоєм. Вось баранок Божий, вось той, кто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшов до меня, але скажи только слово, и буде оздоровлена душа моя. Тело Христа нехай заховає наше життя. Коли будете любить меня, будете заховывать мои заповеди, каже Пан. Я попрошу Отца и дасть вам іншого сутяшителя, каб з вами був навеки. Аллилуйя. Рад Панам нашим, станьмо на колени,
Дякуєм Тобі, Боже наш, бо Ти є ось добрий. Дякуєм Тобі, Пані, Алілуя. Дякуєм Тобі, Єсу, за Твою любов святую. Дякуєм Тобі, Пані, Алілуя. Дякуєм Тобі, Дух Святий, за святло і зутяжені. Дякуєм Тобі, Пані, Алілуя. Дякуєм Тобі, Боже наш, бо Ти є ось добрий. Дякуєм Тобі, Пані, Алілуя. Молимся. Усемогутний, вечный Боже, Ты праз мертвых повстання Христа, одрадзив нас до життя вечного, помнож у нас плен пасхального сакраменту, и умацуй хлебом збавление наше сердце, праз Христа Пана нашего. Аминь. Святий Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов и пасток злого духа. Покорно просим. Нехай яко знищить Пан Бог, а Ти, князю войска небесного, моцею Божою, скинь у пекло сатану и інших злых духов, Якие нас губу душа уснують по свете. Амен. Сядьте, коли ласка, об'яви душпастирські. 26 мая у понеділок успомін святого Філіпа Нери Святара. 29 мая четвер урочистость у небоушествия Степана. У нас у гэты дзень будзе святая імша у 9 раніцы і ў 19 вечара, і ў 18:00 будзе яшчэ ў Новым Свержні святая імша таксама у гэты дзень. Гэта свята, урачыстасць. 31 мая, субота, свята адведзена ў Найсвяцейшай Панны Марыі. 30 мая распачынаецца навенна да Духа Святога. Святая імша у Столбцах у панядзелак, аўторак, сераду і пятніцу ў 19:00, як я ўжо сказаў, у чацвер 29 мая у 9. І ў 19 і ў суботу таксама ў 9 у 19. У нядзелю, як звычайна, ад седа і жацерава ў 9:00, Новы Свержань 13:00. Маёвыя набажэнствы ў касцёле у нас адбываюцца ў 18:30. Таксама на тэрыторыі парафіі ёсць фігура Маці Божай за возерам, там можна збірацца на 20:00, і каля брамы званіцы, там, дзе абраз Маткі Божай ёсць, можна таксама збірацца на набажэнства 20:00, запрашаюць тыя, хто мясцовыя, хто там бліжэй жыве, можна прыходзіць туды, каб памаліцца набажэнства маёвае. 31 мая адбудзецца пілігрымка першакамунійных дзяцей з нашай парафіі Нацыянальны санктуары Маці Божай у Буцлаве на сустрэчу з нагоды Сусветняга дня дзіцяці. Едуць 47 чалавек, некаторыя дзеці едуць з маці ці бацькам, але ёсць дзеці, якія едуць самастойна, мы гаворым так, іх бацькі павінны запоўніць спецыяльны дазвол на выезд дзіцяці. Возьмите, калі ласка, лісточки на століку перад лаўкамі і запоўніце іх. Выезд у 7 гадзін раніцы. Пастарайцеся не спазняцца. Грошы за праезд пакіньце ў ларку, там ёсць спіс пілігрымаў.
9 чэрвеня ў парафіі пачнуцца канікулы з Богам. Дзяцей 1-7 клас запрашаем у якасці удзельнікаў, іншых з 8 клас і старэйшых у якасці адважных памагатых. Рэгістрацыя па нумеру, это сястры Наталіі, ёсць гэты нумар запісаны на дошцы аб'яў пры выхадзе з касцёла. Таксама у ларку можна набыць дзённік святой сястры Фаустыны, ёсць малітоўнікі, калі ласка, ёсць нумар штоквартальніка «Наша вера», новы нумар, ёсць таксама 5 нумар часопіса «Аве Марыя». Я хочу падзякаваць таксама за вашыя ахвяраванні, якія вы складаеце, як мы называем такая складка на будову касцёла. Касцёл мы пабудавалі, але ёсць пэўныя справы, якія яшчэ трэба дарабіць. Я вам шчыра дзякую за гэтыя ахвяраванні, якія вы складаеце. Яны ідуць таксама часткова на працы, якія мы вядзём і пры старым касцёле, і працы, які за праектна-сметную дакументацыю, іншыя працы, і таксама тут. Мы зараз даволі шмат сродкаў выдалі на тое, каб упарадкаваць, бо там пэўныя клопаты ёсць з трансляцыяй у нас, з мікрафонамі. Чуть-чуть не так велька, там на пачатку мы зрабілі троху неправільна, у сэнсе не такі узмацняльнік зрабілі, троху заслабаваты, пагэтаму зробім зараз такі лепшы узмацняльнік, каб ён быў добры, каб працавалі ўсе мікрафоны, затым працавалі ўсе камеры, якія мы будзем устаўляць гэта ўсё. А гэты узмацняльнік, які маем, ён будзе якраз вельмі добры для новага свержня, бо там узмацняльнік яшчэ з першабытна-абшчыннага ладу, такі, там, конечно, так, вельмі стары там узмацняльнік. Поэтому там мікрафоны добрыя, зробленыя добра мікрафоны, такія самыя, мы пастараліся набыць, яны вельмі каштоўныя, гэтыя мікрафоны. Пастараліся і там таксама набыць гэтыя мікрафоны, каб было, бо так мне шкада, там было, говорю, там вогуле, такое пачуццё, што так троху як на здзек было зроблена, гэта ўсё, ладно, Бог з ним. Поэтому гэта даволі такая каштоўная, это было 11, а цяпер ужо цэлых 12-13 нават выходзіць тысяч рублёў, поэтому мы это пытанне вырашылі амаль што і дзякаваць Богу. Далей, што тычыцца прац, якія мы вядзём, мы, як я ўжо згадаў вам, вядзем далей працы па алтары, ружа Святой Тэрэсы дзіцятка Езус зафундавала абраз Святой Тэрэсы, які тут будзе. Таксама будзе зафундаваны абраз святого Яна Паўла II. Гэта такія две рэчы вельмі каштоўныя, і будзем далей старацца рабіць над алтарну. Не кажуць, ніхто ў нас плечы не гоніць, але па меры магчымасці ёсць матэрыял. Дзякуючы гэтаму працы ідуць, працуе чалавек над матэрыялам, і мы будзем старацца патроху рабіць алтар, упрыгожваць нас касцёл. Я таксама пастараюся, ёсць магчымасць набыць арган для нашага касцёла, пастараемся паглядзець, якія умовы набыцця гэтага аргана. Гэта бэушны, так называемы арган, бо новы арган каштуе гэта самае, добрага паўкасцёла, поэтому так не вельмі, але бэушныя можна атрымаць і задарма. Адно, што трэба за кошт наш разабраць яго, перавесці і паставіць за кошт. Бо там разбіраюць шмат касцёлаў у Германіі і ў іншых краінах Еўропы, там вера не патрэбная, у іх ёсць, не знаю, во што яны вераць. Вось. Поэтому так выходзіць, што аддаюць маёмасць касцёльныя касцёлы, якія навейшыя, то есть збудаваныя пасля вайны, яны папросту нішчаць, а старыя пераўтвараюць у розныя. Як у нас калісьці за камуністамі было так. Потом, можа, будуць назад вяртацца. Кажуць, нішто не стаіць. Ёсць час раскідаць камні, ёсць час сабіраць камні. Вот. Поэтому нішто не новае пад сонцам, нічога новага няма, кругазварот ідзе. Я думаю, што гэта ўсё будзе на месцы, як кажуць, ўсё усталюецца.
Зараз прийміть Боже благословення. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Усемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Амен. Идите у супокои Христа. Дякуємо Пану Богу. Поміняні наш чудотворця, став печим і оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Поміняні наш чудотворця, став печим і оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Поміняні наш чудотворця, став печим і оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Боже, а Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугів Твоїх, які побожним євангельським життям і отданим служенням поширали сирот братов і сестер, познання ім'я Твоєго святого, обвящаючи Слово Твоє і уділяючи святые сакраменти, а дари ласки хвали алтара слугу Твоєго отця Фабіяна, заступника Ставпецького, який своєю опекою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі, і обороняй нас і нашу жину від нападків злого духа. Раз Христа, Пане. Amen. Радуйся,